Абуджэнне. Калі Сіддхартха пакідаў сад, у якім засталіся дасканалы Будда і Гавінда, у яго было такое адчуванне, быццам усё яго мінулае жыццё застаецца ў гэтым садзе, аддзяляецца ад яго. Павольна адыходзіў ён, павольна паглыбляўся ў гэтае адчуванне, запаўняўся ім. Ён апускаўся глыбока, як скрозь тоўшчу вады, да самага дна, да глыбінных пластоў схаваных прычын, бо ўведваць прычыны, як здавалася яму, гэта і значыць думаць, бо толькі на гэтым шляху адчуванні ператвараюцца ў веды і не губляюцца, а робяцца істотнымі і пачынаюць выпраменьваць тое, што змяшчаецца ў іх. Павольна адыходзіў Сіддхартха і, адыходзячы, думаў. Ён праводзіў рысу пад юнацтвам. Ён больш ужо не быў юнаком. Ён стаў мужчынам. Ён пакінуў, скінуў нешта, як змяя скідае сваю старую скуру. Ужо няма таго, што суправаджала ўсё яго юнацтва і было часткаю яго. Няма жадання мець настаўніка і прытрымлівацца вучэння. Ён абмінуў апошняга настаўніка, які з'явіўся на яго шляху, найвышэйшага і наймудрэйшага настаўніка, найсвятлейшага Будду. І яго ён пакінуў, мусіў быў развітацца з ім. Не змог прыняць яго вучэнне. Усё павольней ішоў задумлівы чалавек і пытаўся ў сябе: што ж гэта такое, што ж хацеў ты знайсці ў вучэнні, даведацца ў настаўнікаў? Чаму яны, якія так шмат чаму навучылі цябе, усё ж не змаглі цябе навучыць? І ён знайшоў адказ. Маё я, вось тое таямнічае, сэнс, сутнасць якога я хацеў зразумець. Маё я, вось ад чаго я хацеў вызваліцца, што хацеў пераадолець. Але пераадолець яго я не мог, я мог толькі ашукваць яго. Мог толькі ўцякаць ад яго, хавацца ад яго. Сапраўды, нішто на свеце не займала так моцна мае думкі, як гэта маё я. Гэтая загадка таго, што я жыву, што я існую самастойна і ад усіх аддзелены і адасоблены, што я Сіддхартха. І няма нічога ў свеце, што я ведаў бы менш, чым пра сябе, пра Сіддхартху. Павольна ў задуменні ішоў ён і раптам спыніўся, захоплены гэтай думкай. І з яе імгненна нарадзілася іншая, і гэта была новая для яго думка. Тое, што я нічога пра сябе не ведаю, тое, што Сіддхартха для мяне такі чужы і невядомы, здарылася па адной прычыне, адной аднюткай. Я баяўся сябе, я бег ад сябе. Я шукаў атман, я шукаў брахман, я хацеў разбурыць, разбіць абалонку майго я, каб там, у нязведанай глыбіні, знайсці асяродак усіх абалонак, атман, жыццё боскае, апошняе. Пры гэтым я губляў самога сябе. Сіддхартха расплюшчыў вочы і паглядзеў навокал. Усмешка асвятліла яго твар, і гэтае глыбокае пачуццё абуджэння ад доўгага сну напоўніла яго да краёў. І ў тое ж імгненне ён ужо ішоў далей, ішоў паспешліва, як чалавек, які ведае, што яму трэба зрабіць. О, цяпер, думаў ён, удыхваючы на поўныя грудзі, цяпер я ўжо вам не дам, Сіддхартхе, уцячы ад мяне. Я больш не буду пачынаць маю думку і маё жыццё з атмана і пакутаў свету. Я ўжо не буду забіваць і разбураць сябе, каб шукаць пад руінамі таямніцу. Я больш не буду вывучаць ні йога-веду, ні адхарва-веду, ні аскетызм, ні любое іншае вучэнне. У самога сябе буду я вучыцца, буду сваім вучнем, буду вучыцца спазнаваць сябе, таямнічага Сіддхартху. Ён глядзеў навокал так, быццам упершыню бачыў гэты свет. А свет быў цудоўным, рознакаляровым, дзіўным і загадкавым. Тут было сіняе, тут было жоўтае, тут было зялёнае, струмяніліся аблокі і рэкі, уздымаліся лясы і горы, і ўсё цудоўнае, поўнае загадак і чарадзейства, і пасярэдзіне ён, Сіддхартха, які прачнуўся, які на шляху да самога сабе. І гэта жоўтае і сіняе, рака і лес
Усё гэта ўпершыню ўлівалася ў вочы і душу Сідхартхі. Не было больш чарадзействам мары, не было больш падманам маі, не было бессэнсоўнай і выпадковай разнастайнасцю свету з'яваў, нікчэмнага для глыбокай думкі брахмана, якая ставіцца з пагардай да разнастайнасці і шукае паўсюль адзінства. Сіняе было сінім, рака ракою, і калі ў блакіце ў рацэ у Сідхарце і хавалася нешта адзінае, боскае, то гэты боскі сэнс, гэтая вышэйшая воля заключаліся менавіта ў тым, каб тут было жоўтае, тут сіняе, там неба, там рака, а тут Сідхартха. Сэнс і сутнасць былі не дзесьці за рэчамі, а ў іх саміх, ува ўсім. Які ж я быў тупы і сляпы, думаў чалавек, які хуценька ішоў. Калі нехта чытае тэкст, сэнс якога ён хоча зразумець, ён жа не пагарджае знакамі і літарамі, не называе іх падманам, выпадковасцю і пустой абалонкай, але разглядае гэтыя знакі, вывучае іх і любіць іх. А я, які хацеў чытаць кнігу свету і кнігу маёй уласнай душы, я, выказаўшы загадзя здагадку пра сэнс, каб дагадзіць яму, пагарджаў знакамі і літарамі, называў свет з'яваў падманам, называў свае вочы і сваю мову ненадзейнымі і лжывымі сведкамі. Не, усё гэта ў мінулым, я прачнуўся, я сапраўды прачнуўся і толькі сёння з'явіўся на свет. Хутка ішоў Сідхартха, пагрузіўшыся ў гэтыя думкі, і раптам зноў спыніўся, рэзка, быццам перад ім на дарозе ляжала змяя. Яму раптам стала зразумела яшчэ адно. Ён сапраўды абуджаны, народжаны зноў, ён павінен быў і жыццё сваё пачынаць нанава і з самага пачатку. Калі ў гэтую раніцу, ужо абудзіўшыся, ужо на шляху да самога сябе, ён пакідаў сад Джатавану, сад узвышанага. Ён меў намер, гэта было натуральным і быццам само сабой разумелася, вярнуцца пасля ўсіх гадоў пустэльніцтва ў родныя мясціны да свайго бацькі. І толькі цяпер, у гэты самы момант, калі ён спыніўся, быццам на дарозе ляжала змяя, ён здагадаўся, ён зразумеў яшчэ і гэта. Я ўжо не той, кім быў раней. Я больш не аскет, не жрэц, не брахман. Што ж мне рабіць дома ў майго бацькі? Вучыцца, прыносіць ахвяры, практыкавацца ў сузіраннях? Усё гэта ўжо ў мінулым. Усё гэта было на маім шляху і прайшло. Нерухома стаяў Сідхартха, сэрца яго быццам змерзла. Ён адчуў яго ў грудзях, яно сціснулася ад холаду, як маленькі звярок, птушка або заяц. Ён убачыў, які ён самотны. Гадамі ён быў бяздомным і не адчуваў гэтага. Цяпер ён гэта адчуў. Нават калі ён пагружаўся ў самае глыбокае сузіранне, ён усё ж заставаўся сынам свайго бацькі, высаканароджаным брахманам, мысліцелем. Цяпер ён быў толькі Сідхартха, які абудзіўся, і больш нічога. Ён глыбока ўздыхнуў, адчуваючы холад і дрыжыкі. Ніхто не быў такім самотным, як ён. Чалавек незнатны і непрыналежны да роду знатных, недасведчаны ў рамёствах і непрыналежны да рамеснікаў, апынуўшыся сярод ціх ці іншых, далучаецца да іх жыцця, размаўляе на іх мове. Не брахман, які жыве сярод брахманаў, не аскет, які трапіў у абшчыну саманаў. Нават самы закінуты ў лесе пустэльнік і той быў не адзін, не самотны. Яго ахоплівала нейкая прыналежнасць. Ён належаў да нейкага сасловія, і яно было яго радзімай. Гавінда стаў манахам, і тысячы манахаў былі яго братамі, насілі яго адзенне, прытрымліваліся яго веры, размаўлялі на яго мове. А ён, Сідхартха, да каго належыць ён? Да чыйго жыцця ён далучыцца? На чыёй мове будзе размаўляць? З гэтых імгненняў, калі свет разбурыўся вакол яго, калі ён заміраў у адзіноце, як зорка на небе, з гэтых імгненняў холаду і адлучанасці Сідхартха выйшаў, яшчэ глубей адчуваючы сябе, яшчэ цвярдзейшай душой. Ён адчуваў, гэта былі апошнія дрыжыкі абуджэння,
апошнія высілкі нараджэння. І ён ужо зноў ішоў, ён ішоў хутка і нецярпліва, ужо не дадому, не да бацькі, не назад.